Добрый дзень, мае маленькія сябры. Зноў з вамі я, бабуля Параска, і вас чакае новая казка. А ці ведаеце вы, што казкі бываюць розныя? Бываюць казкі пра жывёл, бываюць казкі там, дзе мы, людзі, справамі нейкімі займаемся. А бываюць чарадзейныя казкі. Дык вось, дарэчы, сёння я вам і пачытаю казку, якая называецца «Синяя свита налево сшита». Это чарадзейная казка. Слухайце уважліва. Жыў-быў цар-чараўнік. Клікнуў ён кліч па ўсяму царству. Хто схаваецца ад мяне, таму паўцарства аддаю. Знайшоўся такі ахвотнік. Звалі яго «Синяя свита налево пашита». Прыходзіць ён да цара-чараўніка. Я, кажа, бяруся схавацца так, што ты мяне ніколі не знойдзеш. Добра, кажа цар, калі схаваешся, паўцарства табе, а не галава з плеч. Распішыся. Распісаўся сіняя світа і давай хавацца. Перад царом стаяў добрым малайцом, па двары бег чорным собалем, пад вароты лез белым гарнастаем, а па полі бег шэрым зайцам. Як бегчы, дык бегчы, забег у 39-е царства. А ў тым царстве быў дужа вялікі луг. Прыбег ён на той луг і перакінуўся ў 3 кветкі. На другі дзень цар устаў, паглядзеў у сваю чароўную кнігу і кажа: передо мной стаяў добрым малайцом, па двары бег чорным собалем, пад вароты лез белым гарнастаем, па полі бег шэрым зайцам. Забег на вялікі луг у 39-м царстве і перакінуўся ў 3 кветкі розных колераў. Паклікаў цар слуг і загадаў ім схадзіць у тое царства і прынесці з вялікага лугу 3 кветкі розных колераў. Пайшлі слугі. Доўга ішлі ці нядоўга, але дайшлі да вялікага луга. Сарвалі тыя кветкі, загарнулі ў хустачку і прынеслі цару. Цар разгарнуў хустачку і смяецца. Ну што, сіняя світа, ці схаваўся ты ад мяне? Сіняя світа перакінуўся ў чалавека і кажа: а дазволь, цар, яшчэ адзін раз мне схавацца. Цар дазволіў. Сіняя світа налево пашыта. Перад царом стаяў добрым малайцом, па двары бег чорным собалем, пад вароты лез белым гарнастаем, а па полі бег шэрым зайцам. Як бегчы, дык бегчы, забег за 39 зямель у 30-е царства. А ў тым царстве ёсць такое балота, што зверху мох, а пад нізам возера. Зайшоў ён у мох, перакінуўся ў рыбу акуня, забраўся на самае дно возера і сядзіць там ціха-ціха. Раніцай цар устаў, паглядзеў сваю чароўную кнігу і кажа: передо мной стаяў добрым малайцом, па двары бег чорным гарнастаем, пад вароты лез белым собалем, а па полі бег шэрым зайцам. Забег за 39 зямель у 30-е царства, перакінуўся ў рыбу акуня і схаваўся ў мохавым балоце. Загадаў цар сваім слугам ісці ў 30-е царства, ачысціць мохавае балота і злавіць там акуня. Слугі так і зрабілі. Ачысцілі балота, закінулі невады і злавілі акуня. Загарнулі яго ў хустачку і прынеслі цару. Зноў смяецца цар. Ну што, сіняя світа налево пашыта, ці схаваўся ты ад мяне ў другі раз? Сіняя світа перакінуўся ў чалавека і кажа: а дазволь, цар, у 3-й раз мне схавацца. І цар дазволіў. Сіняя світа перад царом стаяў добрым малайцом, па двары бег чорным собалем, пад вароты лез белым гарнастаем, па полі бег шэрым зайцам. Як бегчы, дык бегчы, забег у 30-е царства, дзе расце такі дуб,
што карэнні ў зямлі, а вяршыня ў небе высока-высока. Узлез ён на дуб, перакінуўся ў іголку, зашыўся пад кару і сядзіць там. Прыляцела на дуб птушка Нагай, пачухала нюхам, пачула, што там пад карою чалавек сядзіць, ды пытаецца: «Хто тут?» «Я», – кажа сіняя світа. «А чаго ты сюды залез?» «Ды вось, узяўся я ад цара-чараўніка схавацца, а ніяк не ўдаецца». «А хочаш, я цябе схаваю?» «Схавай, добрая птушка, век буду цябе дзякаваць». Птушка Нагай перакінула яго ў пярынку, узяла пад крыло, занесла ў царскі палац і палажыла соннаму цару прама за пазуху. Вось сюды схавала. Ой! Раніцай цар устаў, памыўся, паглядзеў сваю чараўнічую кнігу і кажа: «Перада мною стаяў добрым малайцом, па дварэ бег чорным собалем, пад вароты лез белым гарнастаем, па полі бег шэрым зайцам, забег у 30-е царства. Ёсць там дуб, што карэнні ў зямлі, а вяршыня ў небе. Забраўся ён пад кару і сядзіць там, перакінуўшы у іголку». Загадаў цар слугам спілаваць дуб, пакалоць на дровы і спаліць. Слугі так і зрабілі, а сіняй світы не знайшлі. Прыходзяць і кажуць цару: «Няма там сіняй світы». «Як няма?» – усхадзіўся цар. «Не можа гэтага быць». «Няма і ўсё», – кажуць слугі. Выйшаў цар на ганак, пачаў клікаць: «Сіняя світа налева пашыта, пакажыся». «Збяры», – адказвае сіняя світа, – «сваіх генералаў, тады пакажуся». Цар чуе голас сіняй світы, а не ведае, адкуль ён той голас. Круціўся, усё згадаваў, дзе ж ён схаваўся, гэтат сіняя світа. Ну, рабіць няма чаго, сабраў сваіх генералаў, выйшаў на ганак і зноў кліча: «Сіняя світа, пакажыся». «Не», – чуе голас сіняй світы, «спярша пры генералах адпішы мне палавіну царства, тады і пакажуся, бо ты падманеш, я цябе ведаю». Як не хацелася цару, а прыйшлося аддаць палавіну царства. Толькі паставіў ён пры генералах на сваём указе гэту царскую пячатку, як з-за пазухі яго вылецела лёгкая пярынка і стала добрым малайцом. «А вось і я», – кажа сіняя світа. Схапіў ён той указ ды сабе ў кішэню. Перастаў тады цар-чараўнік хованкамі займацца. Вось такая чароўная казка. Хочаце верце, дзеткі, а хочаце не. Да пабачэння і да новых казак.